Книга Левит, раздел 17. Далей прамовіў Господа Маісея, кажучы: «Абвясці Аарону і сынам яго, ды ўсім сынам Ізраіля, і скажы ім: такі вось загад, які даў Господ, кажучы: калі хто з дому Ізраіля заб'е бычка або авечку, або казу ў межах лагера, або па-за лагерам, і не пранясе іх да дзвярэй палаткі сустрэчы ў ахвяру Господу, перад скіняй Господа будзе вінен у крыві. Ён праліў кроў і будзе вынішчаны з народа свайго. Дзеля таго сыны Ізраіля павінны прыносіць святару ахвяры свае, якія забівалі ў полі, каб складаць для Господа перад уваходам у палатку сустрэчы, да святара, ды складаць іх у як ахвяры прымірэння для Господа, і пакропіць святар крывёй ахвярнік Господа пры ўваходзе ў палатку сустрэчы. А тлушч спаліць на прыемны пах Господу. Уже не будуць складаць ахвяр сваіх дэманам, з якімі распутнічалі. Гэта будзе ім пастанова вечная для пакаленняў іх. Далей скажаш ім: калі хто з дому Ізраіля або інашаземцаў, якія жывуць сярод вас, складае ахвяру цэласпалення або іншую, і не прывядзе яе да ўваходу ў палатку сустрэчы, каб ахвяраваць Господу, то будзе чалавек той выключаны з народа свайго. Калі хто з дому Ізраіля або з іншаземцаў, якія жывуць сярод іх, еў бы кроў, то скіруй аблічча сваё супраць той душы, ды вынішчу яе з народа яе, бо душа цела ў крыві. І даў яе я вам, каб на ахвярніку ёю ачышчалі вы душы вашыя, бо кроў гэтая ачышчае праз душу. Дзеля таго даў я загад сынам Ізраіля: ніхто з вас не будзе спажываць крыві, таксама і прышэльцы, якія пасяліліся сярод вас, не будуць спажываць крывы. Калі хто з сыноў Ізраіля або з прышэльцаў, якія пасяліліся сярод вас, зловіць на паляванні дзікага звера або птушку, якіх можна есці, хай вылез іх кроў і закрые яе зямлёю. Бо душа кожнага цела ў крыві яго, таму даў я загад сынамі Ізраіля: не спажывайце крыві ніводнага цела, бо душа кожнага цела — гэта кроў яго. Кожны, хто будзе спажываць яе, загіне. Душа, якая будзе спажываць мяса падліны або разарваныя жывёлы, ці то з тутэйшых, ці з прышэльцаў, хай памые адзенне сваё і вымыецца ў вадзе, ды будзе нячысты да вечара, і такім чынам станецца чыстым. Калі ж хто не памые адзенне, ані цела свайго, будзе насіць правіннасць сваю.